31 студзеня дзень народзінаў, магчыма, самага славутага аршанца сучаснасці, мастака Міколы Мікалаевіча Купавы. Калі вы кепска разбіраецеся ў выяўленчым мастацтве, то просто паверце мне на слова. Мікола Мікалаевіч на сённяшні дзень ці не самы лепшы беларускі мастак, які ўсё яшчэ актыўна працуе. Пры тым, што на момант запісу гэтага роліку яму ўжо 79 гадоў. А нарадзіўся Мікола Купава ў Оршы ў 1946 годзе. Канешне, талент да малявання ў хлопчыка праявіўся яшчэ ў дзяцінстве і перарос у прафесію. Пасля школы ён адразу паступае ў мінскую мастацкую вучэльню. І хаця пра Оршу Мікола Мікалаевіч ніколі не забывае, але як маладому таленту яму прапаноўваюць застацца ў сталіцы. І малады талент апраўдвае спадзевы. Ужо ў 26 гадоў мастак пачынае выстаўляць свае працы. Варта разумець, што ў выяўленчым мастацтве маладым няма дарогі. Чым мастак старэйшы, тым больш ён запатрабаваны. А малады мастак вельмі доўга робіць сабе імя. У Савецкім Саюзе гэта працэс быў асабліва доўгі. Без імя цябе да нармальнай, прыстойнай выставы проста не дапусцяць. Таму экспазіцыя ў 26 гадоў – гэта выключэнне і асаблівы талент. У 1976 годзе Мікола Мікалаевіч сканчае тэатральна-мастацкі інстытут. Гэта тое, што сёння Акадэмія мастацтваў. І пачынае выкладчыцкую дзейнасць. А ў самым пачатку 90-х ён яшчэ будзе і кіраваць мінскай мастацкай вучэльняй пры акадэміі. Пры гэтым спадар Мікола займаецца яшчэ і грамадска-культурніцкай дзейнасцю. Напрыклад, далучаецца да беларускай майстроўні. Гэта такая культурніцкая арганізацыя «Тусоўка», дзе ў той час збіраюцца многія будучыя нават палітыкі. Купава таксама становіцца арганізатарам знакамітага правядзення ў Мінску абрада гукання вясны. Пра яго шмат інфармацыі можете пачытаць самастойна. Это ці не першая вулічная акцыя ў Беларусі ў другой палове 20-го стагоддзя. Вось гэты шлях, вось гэтая актыўнасць прыводзіць да таго, што ў пачатку 90-х Мікола Купава ўжо аўтарытэтны мастак і удзельнічае ў распрацоўцы эталонаў дзяржаўных сімвалаў. Герб, пагоня і бел-чырвона-белы сцяг у сённяшнім выглядзе распрацоўвае ў тым ліку Мікола Купава. Але асноўная яго творчасць – гэта графіка. Канкрэтна стварэнне малюнкаў для кнігаў. І кніг ён аформіў ажно 38 штук. У тым ліку дзіцячых, што ўвогуле лічыцца верхам майстэрства. Выставы мастака праводзяцца не толькі ў Беларусі, але і за мяжой. У прыватнасці некалькі выставаў праходзілі ў ЗША. Там жа захоўваюцца некаторыя яго карціны. Раней Мікола Мікалаевіч раз на пару гадоў рабіў свае выставы ў Оршы. Зараз, канешне, гэта праблематычна, але спадзяемся і вельмі зычым Міколу Мікалаевічу, каб яго хапіла сілаў, каб яго хапіла здароўя і даўгалецця, каб арганізаваць яшчэ шмат выставаў, у тым ліку і ў родным горадзе. З днём народзінаў, Мікола Мікалаевіч!